Вітаю слухачоў беларускага радыё «Рацыя». З вами Яна Запольская і прадстаўляю майго сённяшняга госця нашага беларускага радыё «Рацыя». Гэта прадстаўнік беларускай дыяспары ў Беластоку Ян Абадоўскі. Добры дзень, вітаю ў нашай студыі. Добры дзень, шаноўныя слухачы. Ян, пагаварыць ёсць шмат пра што, але можа пачнем вось з гэтай падзеі найбольш актуальнай. Атрымалі мы у тым ліку, як і рэдакцыя, таксама запрашаеце ўсіх беларусаў і палякаў на новую акцыю, якая адбудзецца ўжо ў вядомым, напэўна, ўсім месцы каля консульства Беларусі ў Беластоку на вуліцы Электрычнай. І гэтым разам вы будзеце гаварыць пра медыцынскую дапамогу для палітвязняў. Так гэта можна коротка акрэсліць. Мы будзем размаўляць на тэму таго і патрабаваць, каб медыцынскую дапамогу аказвалі палітычным вязням, якія сядзяць у турмах. На сёння ёсць Рыгор Кастусёў, у якога ёсць анкалогія, якому не дапускаюць лекараў, і ніхто не кажа, які ў яго стан. Ёсць Ксенія Луцкіна, якая таксама ёсць хворая, мае гуз мозгу, і таксама ніхто не ведае, якая сапраўдная сітуацыя ў яе. Мы не хацім, каб людзі, палітычныя вязні, каб яны паміралі ў турмах. Мы патрабуем, каб да гэтых людзей дапусцілі лекараў. Акрамя гэтага, беларускія ўлады таксама робяць розныя правакацыі. Напрыклад, да палітычных вязняў падсаджваюць людзей хворых на ковід, і пасля гэтага людзі хварэюць. І ведаем, што смерці ўжо, правда? Ведаем ужо таксама пра смерць, і пра гэта ўсё трэба казаць і патрабаваць, каб лекараў дапускалі да палітычных вязняў. Таксама, так разумею, можна будзе пры жаданні напісаць ліст для палітычных вязняў. Думаю, што не ўсе, а іх ужо ў нас колькі соцень, не кожны атрымлівае багата, скажам, лістоў, і можа варта, напэўна, кожнаму прынамсі адзін ліст напісаць. Ну, канешне, акрамя таго, што я ўжо сказаў, для нас галоўная рэч — гэта, па-першае, паказаць нашу салідарнасць з гэтымі людзьмі, якія сядзяць у турмах. Гэта тысячы палітвязняў. Гэта больш 800 афіцыйных палітвязняў, акрамя гэтага ёсць яшчэ 1000 чалавек, якія афіцыйна не прызнаныя палітвязнямі і да якіх таксама не дапускаюцца лекары. Мы таксама хацім пісаць паштоўкі да палітычных вязняў. Таму будзе акцыя, можна будзе падтрымаць, напісаць паштоўку каля кансуляту. Ну і самае галоўнае — гэта салідарнасць з тымі людзьмі, якія сядзяць за кратамі. Трэба кожны раз паказваць нашу салідарнасць, што ўсё недарэмна, і тут ёсць дыяспара беларусаў, якая актыўна выступае. Я толькі так для нашых слухачоў прывяду тую інфармацыю, тыя лічбы, якія вы акурат агучваеце, спасылаючыся на праваабарончы цэнтр «Вясна», што з пачатку пратэстаў у Беларусі арыштавалі больш за 35 000 чалавек, як мінімум 4644 былі катаваныя, пацярпелі ад жорсткасці з боку сілавікоў. Вось такія лічбы. Это прынамсі пра тое, што вядома праваабаронцам, а мы ведаем, што это далёка не поўныя будуць лічбы. Вяртаючыся да гэтай акцыі, адразу скажам, што яна адбудзецца у суботу, 16 кастрычніка, а 15 гадзіне, і збор там непасрэдна каля кансуляту. Так, запрашаем усіх беларусаў, запрашаем беларускую меншасць, запрашаем таксама проста грамадзянаў Польшчы, каб яны нас падтрымалі. Я таксама яшчэ скажу для тых, хто можа першы раз захоча далучыцца. Гэта, напэўна, жывучы ў Польшчы, гэта нармальна, што акцыя з'яўляецца дазволенай уладамі, але для многіх, хто, скажам, жыве яшчэ ў такой беларускай сітуацыі, это важны момант. Акцыя дазволеная. У Польшчы не трэба для гэтага вялікіх намаганняў. Фактычна заяўны такі прынцып, правда? Акцыя дазволеная. Мы, можна сказаць, кожны тыдзень робім розныя акцыі. То ў цэнтры горада робім, то ў парку, то каля кансуляту. Таму месцы змяняюцца, але насамрэч у нас ніколі не было праблемы ані з паліцыяй, ані з гарадскімі ўладамі. Заўжды ўсе акцыі дазволеныя.
Ян, скажыце, я вось пытаю ўсё ж такі, якім вы бачыце галоўны вынік гэтых акцый, бо іх сапраўды апошнім часам шмат, і недаўна мы марш вялікі, праўда, мелі ў падтрымку рабочых у Беларусі, бо ведаю, што ніводнага разу, здаецца, ніхто з кансулята ні пры ранейшым консуле Але Фёдоравай, ні пры новым консуле, якога мы, напэўна, ніхто з нас не бачыў і не чуў, ніякай рэакцыі такой, бачнай не было, ніхто не выходзіў, ніхто так асабліва з вамі не размаўляе. Усё ж такі на што разлічваеце? Конечно, мы не робім гэта дзеля працоўнікаў кансулята, таму што, зразумела, вокны ў них зачынены, але яны ўсё, напэўна, фіксуюць і ведаюць пра ўсе нашы акцыі. Апошнім часам мы робім вельмі шмат акцый міжнародных. Гэта беларускія дыаспары з розных краін свету аб'ядналіся ў адзін чат, дзе разам плануем розныя акцыі. І у тым ліку та акцыя, якая адбудзецца ў суботу-нядзелю, яна будзе ў розных гарадах свята, так можна сказаць, таму што ў нас ёсць і Злучаныя Штаты Амерыкі, і Канада, і Еўропа, таму вельмі шмат уже у нас ёсць прадстаўнікоў. Разам робім розныя акцыі, таму што голас дыаспары гэта вельмі важны голас, які пачаў гучаць пасля жніўня 2020 года. І, на жаль, вельмі шмат людзей прыязджае не толькі як бы ў Беласток, але таксама ў розныя іншыя краіны сусвету, дзе людзі хочуць выходзіць, паказваць нашу салідарнасць з тымі людзьмі, якія, на жаль, не могуць выйсці на вуліцы, таму што іх проста пасадзяць у турму па надуманым прычынам. І таму беларуская дыаспара зараз актыўна разам выходзіць і разам паказвае нашу салідарнасць з усімі тымі людзьмі, якія, па-першае, сядзяць за кратамі, а другое, гэта тыя людзі, якія, на жаль, не могуць выйсці. І так бачыцца яшчэ вельмі важны момант у гэтых акцыях. Мне так здаецца, акрамя вось гэтай падтрымкі салідарнасці, гэта тое, што людзі, якія прыехалі, могуць прынамсі тут зрабіць. Яшчэ важны момант, што нават калі гаварыць у Беластоку, у Польшчы, каб все ж такі польскія палітыкі гэтае беларускае пытанне дзесьці не адцоўвалі, бо зразумела, зноў вяртаецца пандэмія, маем міграцыйны крызіс, все ж такі, каб гэтае беларускае пытанне, кажуць, на павестцы дня заставалася і на гэта звярталі ўвагу. Тыдзень таму мы рабілі акцыю аб непрызнанні Лукашэнкі і яго ўрада ад Міністэрства загранічных спраў. Мы сабралі больш за 200 подпісаў падчас гадзіннай акцыі ў Беластоку ў парку на плантах. Зараз гэтая петыцыя з подпісамі будзе перададзена ў Міністэрства спраў загранічных Польшчы. Таму мы афіцыйна звяртаемся да ўладаў Польшчы афіцыйна не прызнаваць Лукашэнку і яго ўрад. Я так скарыстаюся нагодай, бо вы кажаце, што вось гэтая акцыя практычна кожны тыдзень. Акурат сёння вядомы многім грамадскі актывіст, дзеяч, раней палітык Зміцер Дашкевіч выступіў з такой прапановай і звярнуўся ў тым ліку да беларусаў за мяжой. Можа, вы ўжо чулі, можа не, каб 29 кастрычніка у новым фармаце правесці ноч расстраляных паэтаў, бо раней кожны год выходзілі ў Курапаты і там чыталі вершы, спявалі, узгадвалі. А цяпер гэта плануецца ў такім фармаце, скажем, не збору ў Беларусі, бо сабрацца ў Беларусі это фактычна падставіць людзей пад арышт. У нас запланаваная акцыя, таму трэба... 29-го, так вы плануеце? Так, мы плануем акцыю, гэта будзе таксама міжнародная акцыя, арганізаваная праз дыаспару беларусаў свету. У розных гарадах будзе запланаваныя акцыі, таму, я думаю, просьба глядзець нас на Фейсбуке, на Тэлеграме, мы заўжды даем абвесткі, калі, дзе мы плануем нашы акцыі, таму далучайцеся. Я толькі скажу, што знайсці даволі проста трэба, што ў Тэлеграме, здаецца, Беласток, беларуская дыаспара ў Беластоку, так назва гучыць, калі я не памыляюся. Так, беларуская дыаспара ў Беластоку. Таксама можна на Фейсбуке Беласток просто впісаць альбо па-беларуску, альбо па-польску, і адразу будзе Фейсбук, там, дзе ёсць наша дыаспара. Ян, трохі такой, можа, эмацыйную сферу захаплю. Маем ужо больш года пасля падзеі жніўня 2020 года. Надалей, прынамсі, па Беластоку мы, як жыхары, бачым, колькі людзей яшчэ з Беларусі надалей прыязджае, з'яўляюцца новыя, якія або ўцякаюць ужо пасля прысудаў, або ўцякаюць яшчэ да прысудаў. Вось які настрой пануе у вас асабіста, у вашых блізкіх?
Ну, ведаеце, калі я гляджу, в якіх варунках трымаюць людзей за кратамі, я заўжды думаю, што ім, напэўна, горш, ніж нам, тут знаходзячы ў міграцыі, выйсці і паказаць нашу салідарнасць. Таму вельмі шмат зараз апошнім часам зноwu прыехала людзей, якія былі вельмі актыўныя ў Беларусі з розных раёнаў. Таму як бы дыаспара наша беластоцкая менавіта расце, ёсць вельмі шмат актыўных людзей. Ну і мы сапраўды як бы патрабуем як бы кожны тыдзень рабіць акцыі, таму што на акцыях таксама людзі знаёмяцца, маюць кантакт, і гэта галоўная рэч, што мы разам тут беларусы. І маюць тое асяроддзе, бо людзі трапляюць фактычна ў невядомае асяроддзе. Ну, здаецца, Беласток, ну, асабліва там, скажам, для гарадзеншчыны, берасцейшчыны блізкі, так? Але ўсё роўна гэта іншая краіна, іншае атачэнне, ось такія акцыі. Ну, прынамсі, маральна, псіхалагічна, так, ну, здаецца, лягчэй павінна быць. Ведаеце, мы ўзімку рабілі акцыю «Я гуляю» у Дэйлідах, дзе таксама некаторыя маржавалі, некаторыя проста прыходзілі папіць харбаткі, пазнаёміцца з іншымі людзьмі. Таму сэнс акцыі гэта не толькі як бы паказаць нашу салідарнасць, але таксама, каб людзі пазнаёміліся і былі разам адзін з адным, таму што тыя людзі, якія ўжо даўно жывуць, напрыклад, у Польшчы, таксама ў Беластоку, могуць дапамагчы не толькі інфармацыі, але таксама і працы, і штосьці нават парадай, так, парадай, так. Такім чынам запрашаем у суботу о 15 гадзіне пад беларускі кансулят. Знайсці, думаю, гэта проста, это недалёка ад цэнтра горада. А так яшчэ ўсё ж такі да таго, што вы сказалі, што вось дыяспара пашыраецца, ну вось у мяне такое ўражанне, што ўсё ж такі гэта не адлюстроўвае той колькасці беларусаў, якія за апошні год сюды прыехалі. Вось як вы мяркуеце, чаму ўсё ж такі значная частка застаецца ў ценю? Шмат людзей папросту, ну, па-першае, мы зараз апошнія акцыі, якія рабілі, гэта былі акцыі сапраўды на Беларусі. За гэтыя акцыі можна атрымаць турму. З такімі моцнымі палітычнымі лозунгамі. Вядома, ёсць людзі таксама, якія прыехалі сюды, якія тут працуюць, але якія хочуць вяртацца на Беларусь. І, ну, зразумела, яны не вельмі хочуць свеціцца на гэтых акцыях, таму што, напэўна, мы свецімся, нам робяць фотаздымкі, нас здымаюць на відэо, і мы вядома, што нам таксама пагражае небяспека на Беларусі, таму мы асабіста, як бы, людзі, якія з'яўляюцца арганізатарамі ў дыаспары, яны сапраўды не могуць зараз вярнуцца на Беларусь. Таму... Не тое, што вярнуцца, проста паехаць так, у госці. Не тое, што паехаць, так. Нам, ну, самі ведаеце, прызывы да забастоўкі, тое, што мы збіраем зараз подпісы пад петыцыі, гэта ўсё зараз турэмныя вялікія тэрміны, таму, ну, шмат людзей сапраўды баяцца. Ну, а ёсць таксама вельмі шмат людзей, якія проста не маюць часу, таму што працуюць. Ну. І гэта зразумела. Так. Для кожнага. Ну, на жаль, эміграцыя дае свабоду, але таксама, каб зарабляць грошы, трэба працаваць. Трэба жыць і так. Трымаць сваю сям'ю, і гэта зразумелая справа. Так. Ян, дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вялікі. Прыгадаю, што нашым госцем быў Ян Абадоўскі, прадстаўнік беларускай дыяспары ў Беластоку. За ўсімі падзеямі, як мы ўжо пачулі, дыяспары, за ўсімі і акцыямі, і папросту адпачынкам можна сачыць у інтэрнэце, у сацыяльных сетках. Размаўляла Яна Запольская. Дзякуй вялікі. Да пабачэння.